Адчайная дзяўчына з той групы вырашыла пайсці першай. Яна пералезла праз парэнчы, высунула адну нагу і неўзабаве пашкадавала. Яе сябры кажуць, што тая дзяўчына пачала крычаць, расплюшчыўшы вочы і гледзячы ўдалечынь, быццам бачыла нешта жудаснае. Потым гэтыя вочы павярнуліся і паглядзелі на яе сяброў. Яна паспрабавала схапіць аднаго з іх, нібы спрабуючы перацягнуць яго праз парэнчы за сабой, калі яна падала. Было пахаванне з плачучымі сябрамі і закрытай труной, вельмі падобнае на гісторыю першай дзяўчыны. І замест таго, каб адгаворваць іншых падлеткаў спрабаваць гульню, гэтая навіна неўзабаве стала ўласнай гарадской легендай, ператварыўшуюся ў неад'емную частку арыгінальнай гісторыі горада.